Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Гэта Еўрарадыё, пры мікрафоне па-ранейшаму Марыя Вайтовіч. Сёння ў нас у гасцях філосаф і грамадскі дзеяч Павел Баркоўскі. Вітаю вас, спадар Павел. Добрый дзень. За апошнія тыдні адбылося адразу некалькі падзей, якія многія ўспрынялі як чарговыя прыкметы звужэння беларускай культурнай прасторы. Закрываюцца бренды з беларускімі канцэптамі, адмяняецца наш Грунвальд, такі фестываль, беларуская мова і культура ўсё радзей становяцца бачнымі ў публічнай прасторы. Ці гэта проста супадзенне, ці ўжо сістэмная тэндэнцыя? Пра гэта не толькі сёння будзем размаўляць. Будьце, калі ласка, актыўнымі, задавайце свае пытанні ў чаце пад нашым стрымам, памятайце пра сваю бяспеку, калі лічыце, што для вас гэта небяспечна, нічога не пішыце. Спадар Павел, менш чым за 2 тыдні мы даведаліся пра закрыццё Гонара, Рагны, Элестэра, пасля пра адмену нашага Грунвальда. Калі паглядзець на гэтыя навіны разам, яны выглядаюць як выпадковасці, як элементы адной карціны. Што адбываецца? Я уже давно кажу, что в Беларуси зараз взяты такі курс, які можна назваць нацыянальным выраджэннем. Бо фактычна вялікая частка сілавікоў і чыноўнікаў падыгрывае ідэалогія рускага свету. Гэта значыць, змагаюцца супраць усяго аўтэнтычнага, супраць усяго беларускага. І калі мы складаем гэтай падзеі разам, а тут трэба згадаць тое, што адмяняцца фестывалі пачаліся яшчэ ад адмены ў дудутках фестываля. Фактычна ад зімы мы бачым, што ідзе вось гэты нарастаючы тренд, калі любыя мерапрыемствы, якія звязаны з беларускай традыцыяй, культурай, пачынаюць успрымацца ўладамі як пагроза. Раней гэта была все ж таки ніша, якая была дастаткова свабодная ад ідэалагічнага ціску. Прынамсі, улада не лезла ў святкаванне традыцыі, там купалля і гэтак далей. А цяпер мы бачым, што нават адзенне з элементамі нацыянальных арнаментаў, бескрыўднымі, ў прынцыпе, надпісамі накшталт купалля, зноў-такі, выклікаюць у іх нейкую пагрозу і разуменне таго, што гэта таксама трэба забараняць. Ну, ясна. Я разумею, што адбываецца гэта ўжо даўно. Вось чаму, як вы лічыце, вось менавіта сёння вось тыя брэнды, якія я пералічыла, даволі вядомыя ў Беларусі, іх кашулі, цішоткі, там світшоты носяць там, напэўна, тысячы людзей, так, як і ўнутры краіны, так і за межамі. І што гэта такое? То бок чаму вось цяпер? Вось менавіта ў 2026 годзе, так, не ў 2024, не там у 2021, так, вось дабраліся проста, ці што? Мне не хочется пужаць слухачоў вашего радыо, але калі все факты сабраць разам, то ствараецца вельмі непрыемны пазл. Мы разумеем зараз, што ідзе вельмі актыўнае уцягванне Беларусі ў вайну супраць Украіны. Існуе вельмі шмат індыкатараў таго, што ідзе маштабная падрыхтоўка да ваенных дзеянняў. І відавочна, што зачыстка, ідэалагічная зачыстка Беларусі, каб не было ніякага супраціву, каб не было нават знаку таго, што тут можа быць нейкая нацыянальная традыцыя, а беларусы нацыянальна арыентаваныя, яны якраз натуральныя саюзнікі той жа Украіны. Каб всяго гэтага не было. І таму відавочна, што менавіта на гэтым этапе была аддадзена каманда выпальваць зямлю, ціснуць на ўсё беларускае, у тым ліку на тое, што раней здавалася для ўладаў больш-менш бескрыўдным і тым, што дазваляла ім так па-веганскі дэманстраваць нейкую такую нацыянальную адметнасць, што мы, здаецца, і рускія, і не зусім рускія. Тыя арэлі, з якіх любіў карыстацца Лукашенко, каб падкрэсліць у патрэбныя яму моманты, што мы асобная краіна, асобны народ. Але цяпер, відавочна, у яго ўжо няма тых інструментаў і той сілы, каб супрацьстаяць гэтаму тренду.
Але модныя брэнды гэта не адзінае, што вось паказвае нашу беларускасць. Так? Ёсць нацыянальныя музеі нашых знакамітых там пісьменнікаў, напрыклад, так? Куды ходзяць людзі. Яны ёсць і яны працуюць. Ёсць нейкія ўсё роўна нават дзяржаўныя нейкія там святы, так, дзе выступаюць дзяржаўныя народныя ансамблі беларускія, спяваюць таксама беларускія песні. Мы, як вы лічыце, ці не можам мы прыйсці аднойчы ў нейкую кропку, і як гэта будзе хутка, калі нават такія інстытуцыі, такія мерапрыемствы будуць без удзела нацыянальных там калектываў, так, нельга будзе пабачыць касцюмы беларускія, так, з нашым арнаментам, так, народным. Гэта поле сапраўды існуе, і ёсць пэўная частка беларускіх чыноўнікаў, якія, в прынцыпе, стаяць на пазіцыях такога нацыянальна-дзяржаўнага патрыятызму, яны гатовы спрыяць всяму беларускаму. Гэта яшчэ тыя людзі, звычайна, якія помняць савецкія часы, калі беларускае так не вымяшчалася. Але мы сапраўды можам прыйсці да сітуацыі, калі ўсё так ці інакш афарбаванае ў нацыянальныя колеры можа патрапіць у галосную ці негалосную забарону. Уже сёння нават мы ведаем, што частка артыстаў існуюць у чорных спісах і не могуць выступаць. Туды ўваходзяць нават тыя ж самыя беларускія песняры, якія там вымушаны былі памяняць назву, і якія не могуць выступаць, таму што ў свой час падпісалі ліст супраць гвалту. Адпаведна, толькі цалкам лаяльныя калектывы, якія цалкам падтрымліваюць дзяржаўную ідэалогію, яшчэ маюць гэтае права выступаць на нейкіх мерапрыемствах. Але ў некаторых выпадках так трапляць можа сітуацыя, што нават для іх гэта поле можа вельмі звузіцца ці ператворыцца толькі ў знешнюю, скажем так, картинку, якая не будзе сутнасна мяняць той з'явы, што беларускае вынішчаецца. Калі параўноўваць сітуацыю сёння, скажем, там 10 гадоў таму, што змянілася найбольш? Найбольш змянілася тое, што за гэты час вельмі шмат рэчаў, якія раней не мелі ніякіх пагроз для беларусаў, выкарыстоўваецца гэта як прыкметы нацыянальнай ідэнтычнасці, сёння ператвараецца ў пагрозу. Напрыклад, я не ўпэўнены, што нават хутка нашэнне мэрча вось гэтых брэндаў, якія сёння зачыніліся, можа ператварыцца в элемент таго, што будзе рэпрэсіямі, і людзей будуць пераследаваць толькі за гэта, як, напрыклад, адбылося ўжо з брэндам «Беларускі край» і іншымі брэндамі моднымі, якія развіваюць незалежныя беларускія артысты. І вельмі шмат змянілася ў стаўленні да той же беларускай мовы. Калі 10 гадоў назад мы бачылі беларускамоўныя шыльды на вуліцах гарадоў, мы бачылі абвесткі на беларускай мове ў грамадскім транспарце практычна ў ўсіх гарадах Беларусі. Мы бачылі нават шыльды з беларускай лацінкай. З беларускай лацінкай былі шыльды, я памятаю нават праграму, калі доўга, але дамагліся нашы актывісты, і ў метро з'явіліся такія вось шыльды, так. І не толькі ў метро, гэта была цэлая дзяржаўная праграма, то есть інстытут беларускай мовы, які там працаваў у той час, ён дамогся сапраўды таго, каб беларуская лацінка замяніла той нейкі псеўдаанглійскі, псеўдалацінскі варыянт транскрыпцыі беларускіх назваў, які панаваў на нашых землях. Бо гэта была даніна аўтэнтычнай якраз традыцыі, той традыцыі, якой мы валодалі шмат стагоддзяў. Беларуская лацінка. Цяпер нават гэта ўспрымаецца як нейкі знак дысідэнцтва, знак пагрозы, таму все надпісы на лацінкі зноў-такі вынішчаюцца, зноў вяртаюцца да гэтага незразумелага моўнага гібрыда, на якім падпісваюць беларускія гарады, і відавочна гэта зноў вяртанне да трэку русіфікацыі, калі вось гэтыя назвы зноў-такі хутчэй на такой расійскі манер перапісваюцца.
Але беларускасць гэта не толькі брэнды і фестывалі, гэта яшчэ штодзённыя практыкі, праз якія чалавек разумее ўвогуле, хто ён. Калі казаць пра мову, адукацыю, культуру, гістарычную памяць, святы, што сёння, на ваш погляд, знаходзіцца пад найбольшым ціскам і што дзеючы там кіраўнік дзяржавы ўспрымае як вось прыватную пагрозу, так, ці ўспрымае там народ Расіі, напэўна, так, які там падтрымлівае Пуціна, які прыязджае, бачыць вось. Хацеце, каб было як на Украіне, як нам казалі? Ну вот все, что вы пералічылі, все ўспрымаецца як пагроза фактычна. Таму што сапраўды мы бачым вельмі катастрафічную сітуацыю з ужываннем беларускай мовы. Яна вось па ўсіх сферах. Мы бачым істотную дэградацыю, што датычыцца публічнага поля Беларусі менавіта. Фактычна зараз беларускую мову, як і многіх дзеячоў культуры і навукі беларускіх, выціснулі за мяжу. У самой Беларусі яе прастора існавання вельмі становіцца малой. Нават людзі пачынаюць пераймацца ўжываць гэтую мову ў публічнай прасторы, бо за гэтым часам таксама могуць чалавека падвергнуць нейкім рэпрэсіям. Мы бачым, што ў сферы адукацыі беларуская мова зараз займае менш за 8% ад усей школьнай адукацыі і дашкольнай адукацыі ў Беларусі. Толькі менш за 8% вучняў вучацца на беларускай мове. За апошнія 10 гадоў гэта больш як на 50% скарацілася колькасць гэтых людзей. То есть сітуацыя сапраўды драматычная. Вышэйшая адукацыя, нават па афіцыйных звестках, менш за 200 чалавек атрымлівае адукацыю па-беларуску. І тое туды, відаць, падлічылі ўсіх выпускнікоў філфаку, да, і тых спецыяльнасцяў, дзе гэтая беларуская мова з'яўляецца абавязковай. То бок фактычна сёння карыстацца беларускай мовай не вельмі бяспечна, што ў соцсетках, што ў горадзе. Таксама гэта можа быць падставай для таго, каб на сябе звярнулі больш пільную увагу на твоей працы. Можа быць, ты таксама нейкі небяспечны элемент. І гэта палітыка, якую цяжка ўявіць в любой нацыянальнай дзяржаве, да? Вось, каб людзей пераследавалі за тое, што ты размаўляеш на нацыянальнай мове ці карыстаешся нацыянальнымі каштоўнасцямі. Такое можна ўявіць у краіне, якая з'яўляецца чыёйсьці калоніяй, альбо фактычна акупаванай тэрыторыяй. Толькі так. Скажыце, вось нават калі мы кажам пра акупаваную тэрыторыю, калі мы ўжо размаўлялі пра тое, што ідзе сапраўды такое выціскненне, так, беларускай мовы і культуры з Беларусі. Ці можам мы ўявіць такую сітуацыю, калі вось сапраўды проста выціснуць усё? Ці ўсё ж беларусы змогуць абараніць сваю культуру, свае карані, свае каштоўнасці? І давайте вось два выпадкі разбярэм, ці рэальна нейкі пазітыўны працяг гэтай гісторыі і што будзе пры негатыўным? Тут атрымліваецца, можна ісці сапраўды ў два сцэнарыі. З аднаго боку, так, няма нічога немагчымага ў тым, каб цалкам дэнацыфікаваць нейкі народ. То есть фактычна пазбавіць яго нацыянальнай ідэнтычнасці. Такія прыклады існавалі ў гісторыі, яны ёсць, не хочацца зараз іх узгадваць, але нават па афіцыйных перапісах мы бачым, што за 10 гадоў у 2019 годзе праводзіўся апошні перапіс. Колькасць людзей, які прызнаюць беларускую мову роднай, скарацілася больш чым на 20%. І таксама вельмі скарацілася колькасць людзей, якія прызнаюцца, што ўжываюць яе дома. З улікам таго, што перапіс ужо не праводзіўся колькі 7 гадоў, я баюся, што лічбы сталі яшчэ горш. То есть паступовая русифікацыя працуе. Як я і казаў, школьнай адукацыі вельмі мала беларускай мовы, і гэта адбіваецца. Натуральна, што цалкам знішчыць памяць і гістарычную памяць народа вельмі цяжка. Все ж таки за гады незалежнасці беларусы атрымалі веды пра сапраўдную гісторыю. Гэта цяпер не так проста
з памяці людской выціснуць. Конечно, улады робяць все магчымае, каб сваю навязаць версію гісторыі, якая адрозніваецца ад сапраўднай. Але людзі пра гэта памятаюць. Таму, канешне, будзе захоўвацца ціхі рэзістанс, ціхі супраціў дома. То есть частка людзей будзе і насіць вось той самы варыянт брэндаванага адзення, і чытаць кніжкі па-беларуску, і слухаць беларускую музыку, і адпаведна вучыць дзяцей сапраўднай гісторыі, нават калі яе там не выкладаюць у школе. То есть такое сапраўды будзе. Іншая справа, што гэта ўжо фактычна ідзе такі нацыянальны падпольны супраціў масавай русіфікацыі і акупацыйным практыкам, прыблізна такое ж самае, як адбываецца зараз, напэўна, на тэрыторыі акупаваных тэрыторый Украіны, дзе яшчэ больш жорсткая палітыка праводзіцца ў дачыненні да ўсяго нацыянальнага украінскага. А другі сцэнар? Фактычна, я ўжо два сцэнарыі агучыў, што першы сцэнар — гэта паступовае выцісканне ўсяго беларускага, і яно будзе ўсё больш і больш выціскацца з публічнай прасторы. Можа адбыцца і так, што гэта будзе зусім мала, ці зусім не будзе. З іншага боку, гэта будзе падводны такі гальстрым, калі беларусы знізу на ўласнае жаданне, з грамадзянскай, напэўна, матывацыі, памятаючы пра свае карані, памятаючы пра сваю традыцыю, культуру, будуць насуперак гэтай палітыкі все ж таки рабіць захады, каб гэта ўсё захаваць і перадаць сваім дзецям. Вы кажаце, што ёсць такія прыклады, так, што ўжо былі такія сітуацыі ў гісторыі. Як можа выглядаць краіна, народ, што адбываецца з краінай, з народам, у якога фактычна адбіраюць мову, карані, гісторыю? Самы горшы выпадак — гэта проста асіміляцыя, калі знікае краіна, знікае асобны народ, і ён расчыняецца ў нейкай большай імперыі. Гэта той варыянт, на які, в прынцыпе, і прэтэндуе Расійская Федэрацыя, якая доўгія гады толькі займаецца тым, што русіфікуе народы, якія знаходзяцца ў яе складзе. Часам поўная русіфікацыя замінаюць толькі такі абставіны, як все ж такі іншая цалкам этнічная прыналежнасць альбо іншая рэлігія, якія не даюць цалкам народу асімілявацца. Але шмат у якіх установках гэтыя людзі ўжо страцілі сваю самастойнасць і ідэнтычнасць. Гэта тая праблема, з якой сустракаюцца перадусім так званыя малыя народы Расіі. Тыя народы, якія маглі знаходзіцца пад акупацыяй фактычна ўжо сотні гадоў, там па 400, па 500 гадоў. І натуральна, што якім-небудзь башкірам ці татарам вельмі зараз цяжка успрымаць уласную адрознасць, уласную ідэнтычнасць, нягледзячы на тое, што гэта сапраўды унікальныя і самастойныя культуры і народы. І з улікам все ж таки таго, што беларусы вельмі падобныя на сваіх суседзяў этнічна, рэлігійна таксама тут няма такой вялікай розніцы. Іх поўны перавод на расійскую мову і поўнае іх уліванне ў поле расійскай культуры — гэта пагроза. Пагроза таго, што беларусы ў нейкі момант могуць перастаць сабе атаясамляць з асобным народам, і пачнуць сабе ўспрымаць, як вялікі рускі народ, адзіны рускі народ. І гэта тады, будзе канец нацыянальнага. Можа, камусьці гэта і падабаецца, хтосьці лічыць, што варта быць часткай такой імперыі. Ёсць такія апалагеты гэтых ідэй сярод беларусаў, але все ж таки дасюль гэта маргіналы, меншасць. Па ўсіх сацыялагічных апытаннях толькі 3-4% беларусаў хацелі бы, каб мы страцілі самастойнасць як дзяржава і сталі часткай іншай дзяржавы, у дадзеным выпадку Расійскай Федэрацыі. Все астатнія падтрымліваюць незалежнасць і нацыянальны ўсё ж такі курс. Гэта выглядае аптымістычна. Улады часта падмяняюць нацыянальную культуру дзяржаўнай ідэалогіі. Наколькі гэта ўвогуле працуе? Ці можна сфармаваць нацыянальную ідэнтычнасць адміністрацыйнымі метадамі?
Гэта не просты працэс, але ён паступова адбываецца. Зразумела, што калі ўлада кідае все сродкі і все ідэалагічныя механізмы на прасоўванне сваіх ідэй, гэта пачынае працаваць. Напрыклад, ужо для пэўнай часткі людзей навязаная дзень 3 ліпеня як дзень незалежнасці, вось які тут недавно святкавалі, гэта ўжо як бы свята, да? Пры тым, што яно мае вельмі штучны характар і было ўведзена выключна па ідэалагічных прычынах. Ніякіх падстаў іншых лічыць, што 3 ліпеня павінна быць днём незалежнасці Беларусі, у нас няма. Ну, хіба што толькі ўзгадаць сапраўды, як кажуць, эпізод, калі беларускае войска в 17 стагоддзі вызваліла Мінск ад маскоўскай арміі. Ну, тады можна над гэтым жартаваць. Вось, але натуральна, што нам падмяняюць памяць і спрабуюць прасунуць ідэалогію, калі Беларусь пачынаецца фактычна з другой сусветнай вайны, Вялікай Адчыннай вайны, як яе называюць тут. І менавіта гэтая гісторыя робіцца ядром той дзяржаўнай палітыкі і дзяржаўнай ідэалогіі. В прынцыпе, зразумела чаму. Бо Вялікую Адчынную вайну ўлада інтэрпрэтуе як момант поўнага яднання улады і народа супраць нейкага вонкавага ворага. Гэта заўсёды для любой улады добры варыянт, калі ёсць знешні вораг, супраць якога можна кансалідавацца і разам змагацца за нібыта незалежнасць. Хаця, конечно, незалежнасць Беларусі ў Савецкім Саюзе гэта спрэчнае пытанне. І вось адлічваючы гісторыю менавіта ад Вялікай Адчыннай вайны, ігнаруючы шмат у чым дасягнення папярэдніх этапаў, я маўчу там пра Беларускую Народную Рэспубліку, але ігнаруюцца многія падзеі эпохі Рэчы Паспалітай ці Вялікага княства літоўскага. Вось ігнаруючы ўсё гэта, ўлада спрабуе стварыць нейкі свой такі спрошчаны варыянт погляду на гісторыю, у якім ёсць зноў-такі толькі нейкая вечная дружба з Расіяй, толькі кансалідацыя ўлады і народа нейкае адзінае цэлае, ну а ўсе, хто супраць гэтага, нейкія здраднікі і яшчапенцы. Але мне здаецца, што паўплываць на дарослага адукаванага чалавека вось гэтымі механізмамі сапраўды складана. Калі ты учора хадзіў у світшоце там ЛСТ, умоўна кажучы, так? Ты не пачнеш апранаць там на сябе цішотку, не ведаю, там з бацька, там пол першага, там нешта такое. Вось, ну, гэта крынжова. Гэта арыентацыя нейкая ўжо больш на моладзь, вось такія вось захады там, на новае пакаленне людзей. Безумоўна. Я хочу нагадаць, што чалавеку, які нарадзіўся ў год уступленню на пасаду прэзідэнта Лукашэнкі, ўжо зараз споўнілася 32 гады. Ну, адпаведна, увесь гэты час сістэма адукацыі паступова, але няўхільна змянялася, і асабліва няўмольна яна змяняецца апошнія 6 гадоў. І мы бачым гэта у тым ліку праз сацыялогію, што сучасная моладзь, яна робіцца больш лаяльнай да ўлады, да тых наратываў, якія яна прасоўвае. І гэта робіцца чаму? Таму што сапраўды вся школьная сістэма скіраваная на тое, каб выхоўваць лаяльнага грамадзяніна. Даецца дазаваная інфармацыя пра гісторыю, пра культуру, пра адпаведна правы чалавека і тое, наколькі яны важны для кожнага. І я разумею, што не ўсе бацькі могуць так укладацца ў працэс выхавання і адукацыі свайго дзіця, каб карэктаваць вось гэтую шкоду ад фактычнага абалванівання моладзі, якое адбываецца ў школах. І мы разумеем, што ёсць, конечно, частка сумленных настаўнікаў, якія спрабуюць неяк кампенсаваць гэтыя
перагібы сучасных падручнікаў, спрабуюць данесці нейкую альтэрнатыўную інфармацыю, спрабуюць развіваць крытычнае мысленне ў сваіх навучэнцаў. Але, на жаль, асноўны тренд менавіта на стварэнне недумаючых, верных, скажем так, грамадзян. І гэтая тэндэнцыя можа паглыбляцца і павялічвацца натуральна, бо фактычна поўны кантроль над школьнай адукацыяй, поўны кантроль агулам над адукацыйнай сістэмай — гэта моцны інструмент уплыву на грамадскую думку. Плюс яшчэ дасюль дадаць тое, што амаль уся незалежная прэса была выкінутая за межы краіны. Все абвешчаны экстрэмісцкімі выданнямі, гэта значыць пагроза для карыстальнікаў гэтай інфармацыі. І застаюцца безальтэрнатыўна толькі тыя крыніцы, якія падтрымліваюцца дзяржавай, а гэта дзяржаўная прапаганда. І вось устрымацца ад вось гэтага вялікага валу з прапаганды са СМІ, прапаганды ў школе, прапаганды на рабочым месцы, дзе таксама, нагадаю, праводзяцца штомесячныя дні ідэалагічнага інфармавання. То есть гэта такая моцная сістэма ціску на свядомасць людзей, што, конечно, людзі ўжо сфармаваныя і дарослыя, якія яшчэ помняць лепшыя часы, яны будуць захоўваць нейкую рэзістэнтнасць да ўсяго гэтага. А вось моладзі зараз вельмі цяжка. Яна можа не ведаць і не разумець, якія іншыя могуць быць крыніцы і якая іншая інфармацыя, бо не ўсе там нават добра могуць гэта знайсці в інтэрнэце, з улікам таго, што многія рэсурсы закрытыя з Беларусі, для гэтага трэба карыстацца VPN-амі і спецыяльнымі прыладамі. А мне яшчэ цікава, вось таксама учора думала, калі глядзіш, што прапануе дзяржава беларусам узамен, так, іх любімых гуртоў, там іх любімых брэндаў, то такое адчуванне, што прапануюць нейкі, вось ёсць слова, так часам яго выкарыстоўваем, крынж. Ну, то бок ты глядзіш, як, напрыклад, вось, калі мы глядзім дажынкі, ну, што дрэннага ў свяце дажынкі? Нічога дрэннага няма, у розных краінах ёсць такое свята. Але чамусьці там трэба зрабіць вось настолькі ўсё без густова, настолькі вось то, што просто гэта вось нават гэта не смешна, гэта просто вось выклікае некую такую вось такое. Гэта яны, вось вы думалі пра гэта, яны сапраўды такія, ім здаецца, што гэта окей і нармальна. То бок такая эстэтыка умоўная. Ці гэта, я не ведаю, каб людзі і не маглі слухаць сваё, што яны любяць, і там хадзіць на канцэрты любімых там гуртоў. Вось. І нават не прымалі там тую нават умоўную беларускасць аля там дажынак, да, якая засталася яшчэ там. Ну, бо гэта тое, што прапановвае дзяржава, гэта просто вось крынж. Тут трэба пагадзіцца з вами, што, на жаль, сучасныя кіраўнікі, фактычныя кіраўнікі гэтай дзяржавы, гэтай тэрыторыі, яны маюць насамрэч вельмі нізкі культурны ўзровень. То есть гэта людзі, якая эстэтычная адукацыя якіх спынілася недзе на самым пачатку. Таму тыя рэчы, якія сапраўды выклікаюць у адукаванага чалавека, ну просто смех альбо такі гішпанскі сорам, для іх выглядаюць цалкам прыстойна. Гэта як вось гэтыя пафарбаваныя ў розныя фарбы камяні, якія любяць складаць вакол якіх-небудзь устаноў культуры. То есть само па сабе вось гэтае крынжовае пачынанне, яно ўспрымаецца як нейкі элемент дэкора, да, элемент таго, што можа аздобіць прастору. І натуральна, што вось гэты нізкі ўзровень культурнай патрэбы, наогул вельмі нізкія вось гэтыя стандарты культурнай патрэбы, яны транслююцца зверху ўніз. І фактычна, паколькі размяркоўваюцца і бюджэтныя сродкі такім чынам, што падтрымліваецца толькі тое, што знаходзіцца прыблізна на ўзроўні разумення, мастацкага разумення вось гэтых чыноўнікаў, толькі тое і прапануецца беларусам. І натуральна, што гэта вельмі несучасна, вельмі архаічна, вельмі прымітыўна,
І, канешне, на фоне ўсяго гэтага нават расійская культура, якая прыходзіць да Беларусі, успрымаецца ўжо як нейкі прарыў. Таму фактычна, ствараючы такія ўмовы, беларускія ўлады ідуць насуперак саміх сабе. Яны фактычна губляюць культурную незалежнасць. Яны ствараюць перадумовы для таго, каб нават прымітыўныя тренды культурныя з Расіі прыходзілі ў Беларусі, успрымаліся як штосьці прарыўное, перадавое у параўнанні з тым, што можа прапанаваць беларуская ўлада. І вось маё пытанне, можа гэта камусьці трэба, можа гэта адмысловы такі шлях ідзе, ці не, ці гэта проста нізкі культурны ўзровень? Ну, гэта часткова трэба па расійскім элементам, якімі інфільтраваная беларуская ўлада і сілавы блок. Конечно, яны рады будуць, калі нічога беларускага тут не застанецца, мы вальёмся вось у гэтую вялікую рускую культуру. Але часткова гэта сапраўды бяда вялікай часткі чыноўнікаў, якія сапраўды не разумеюць, як павінна развівацца сучасная культура. Яны спрабуюць яе кантраляваць і ўпісваць толькі ў тыя формы, якія самі разумеюць. А гэта вядзе менавіта да дэградацыі культурнага прадукта. Мы бачым, наколькі выхаласцілі творчасць всіх там афіцыйных саюзаў, саюза пісьменнікаў, які застаўся ў Беларусі, быў пад кіраўніцтвам Чэргенца, альбо саюза мастакоў. Што робіцца з агулам мастацкімі праектамі, якія адбываюцца сёння ў Беларусі? Гэта вельмі зараз альбо нізкі ўзровень, альбо тое, што робіцца ў стол людзьмі. То есть да лепшых часоў. Канешне, шмат літаратараў не могуць проста выдаваць свае кніжкі. Гэта не значыць, я спадзяюся, што яны іх не пішуць, так? Але проста няма магчымасці выдаць кнігу на сваёй роднай мове, не пра Лукашэнку, у сваёй краіне. Абсурд. Так, і нават гэта робіцца такім чынам, што рэпрэсуюць выдаўцоў, якія выдавалі незалежныя кнігі ў Беларусі, і рэпрэсуюць все выдавецтвы, якія знаходзяцца нават у чужых краінах. То есть здзяйсняецца фактычна трансгранічнае злачынства, калі беларускія выдавецтвы, якія працуюць за мяжой, прызнаюцца экстрэмісцкімі арганізацыямі, экстрэмісцкімі фармаваннямі. Любая супраца з імі, тым ліку фінансавай аперацыі, гэта пагроза для тых, хто гэта робіць. І любыя аўтары, якія пішуць у Беларусі, які ў іх сапраўды выбар сёння. У якое выдавецтва ісці? Калі гэтых выдавецтваў у Беларусі амаль не засталося, апрача дзяржаўных, якія не будуць выдаваць, як вы і сказалі, все не ідэалагічна правільнае. Альбо за мяжой, але за мяжой тады з пагрозай для сябе, што гэтае ўзаемадзеянне з выдавецтвам, якое з'яўляецца там экстрэмісцкай арганізацыяй, прыпішуць як склад злачынства. Ясна. У мяне ёсць яшчэ пытанне, але я бы хацела прачытаць некаторыя каментары, пытанні з чата пад нашым стрымам. Ох, так, спадар Павел піша, Калян 2324, прывітанне, Калян. Спадар Павел, а чаму пры барацьбе за беларускую мову не ўсе, нават набліжаныя да офіса Святланы Ціханаўскай, тыя, хто з ім супрацоўнічае, размаўляюць па-руску. Вось Жыгар, напрыклад, некалькі дзён таму правёў увесь эфір менавіта па-руску. Ды ўвогуле прадстаўнікі Белпол пішуць і размаўляюць па-руску час. Я хочу сказаць, што гэта не імгненны працэс, на жаль. То есть нават з прадстаўнікоў дэмакратычных сіл сёння, калі вы пабачыце мейнстрим, гэта ўсё ж такі размаўляць па-беларуску, бо все палітыкі менавіта, якія бачаць сабе у беларускім полі, яны стараюцца пераходзіць на беларускую мову ва ўсіх публічных камунікацыях. Напрыклад, тая ж Святлана Ціханаўская, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета, калі памятаеце, у 2020 годзе была цалкам рускамоўным чалавекам, але праз літаральна некалькі ўжо гадоў яна перайшла на беларускую мову ў публічных камунікацыях. І натуральна, што для часткі палітычнай эліты гэта цяпер ужо зразумелая рэч, яны гэтым карыстаюцца.
Але ну натуральна я разумею, што ёсць частка экспертаў ці людзей, якія працуюць таксама палітычным поле, для якіх ёсць нейкі псіхалагічны бар'ер пераходу на беларускую мову. Гэта не толькі у палітыкаў, дарэчы, это і шмат у якіх простых людзей. Это страх перад тым, што я буду неправільна размаўляць. Да, я буду рабіць памылкі ў беларускай мове. Ну, эксперты гэта яшчэ і слоўнікавы такая магчымасці. Калі чалавек вельмі добры эксперт, я часам гэта заўважаю, напрыклад, калі людзі хочуць пераходзіць на беларускую мову, але яшчэ ўсё жыццё размаўлялі по-руску, так? Вось, я бачу, што чалавек можа сказаць значна больш, але кажа менш, бо не хапае нешта блытаецца, замірае, нешта такое адбываецца, да, на самой справе. Так, вось гэты страх паказацца менш пераканаўчым, напрыклад. Бо як эксперт ты, конечно, можаш сказаць больш, але калі бракуе слоўнага запасу, то выглядаеш менш пераканаўча і менш бліскуча. І гэта можа быць таксама праблемай. У тым жа Белполе ёсць цудоўна размаўляючы па-беларуску Мацвей Купрэйчык, напрыклад. То есть у дадзеным выпадку гэта дзесьці псіхалагічныя бар'еры, якія беларусам трэба ў сабе ламаць. І ёсць вельмі добрыя рэцэпты, як лайтова пераходзіць на беларускую мову, як не саромецца і не баяцца таго, каб ужываць яе час ад часу ў сваіх камунікацыях. Гэта ўсё працуе, і натуральна, што ад людзей, якія зараз не маюць такой пагрозы, якія знаходзяцца за мяжой, допустим, ад іх мы чакаем, што яны будуць больш карыстацца беларускай мовай, асабліва ў публічных камунікацыях. Дзякуй. Так, яшчэ. Вось, я так разумею, што гэта наконт і закрыцця брэндаў, і ўвогуле агульнай сітуацыі, ціску на культуру. Вожык Патрыёт піша: атрымліваецца падыход, мы не выказваемся і ідзем на пэўныя кампрамісы, але застаемся, так, ужо не надта працуе? Ну, моўна кажучы, так, только што, якая праблема ўвогуле ў цішотцы з надпісам «Купалі»? Ну, якая праблема можа быць, так? Вы што, купалі, свята ёсць такое. Ну так, гэта, конечно, трошкі стратэгія, як варыць жабку, ведаеце, на павольным агні. І, канешне, калі б гэта адразу была нейкая жорсткая забарона на ўсё беларускае, шмат бы людзей проста, напэўна, узнялася б на дыбкі і неяк супраць гэтага пратэставала. Калі гэта адбываецца паступова, закрываюцца адныя магчымасці, іншыя магчымасці, людзі проста не паспяваюць на гэта псіхалагічна рэагаваць. І натуральна, што вось гэтая тактыка, яна не ідэальная. Вось гэтая тактыка выжывання ў акупаваным краі. Проста беларусам сёння трэба, які знаходзяцца ўнутры краіны, напэўна, асэнсаваць гэтую сітуацыю, так, што сапраўды краіна знаходзіцца пад акупацыяй. Прычым пад акупацыяй нават больш жорсткай, чым яна была ў Другую сусветную вайну, бо немцы так не забаранялі беларускую культуру і ідэнтычнасць, як гэта робіцца сёння нібыта беларускімі ўладамі. І так, сёння гэта выхад ва ўнутранае поле супраціву. Гэта тое, каб рабіць беларускае насуперак фактычна афіцыйнаму ціску ўладаў. Гэта значыць, сапраўды, дома больш размаўляць па-беларуску з сямейнікамі ці з сябрамі, якімі вы давяраеце. Гэта больш чытаць беларускіх кніжак, гэта больш слухаць беларускіх музыкаў, якія спяваюць па-беларуску. Гэта больш займацца са сваімі ўласнымі дзяцьмі і расказваць ім сапраўдную гісторыю. Вось у межах прадстаўніцтва па нацыянальным адраджэнні запускалі кампанію «Месячнік сапраўднай гісторыі». Гэта можна знайсці па хэштэгу «Сапраўдная гісторыя». І там мы спрабавалі накідаць розных матэрыялаў, якія дапамагаюць бацькам
размаўляць са сваімі дзецьмі і даносіць да іх гістарычную праўду насуперак таму, што скажаецца ў падручніках. Тому ёсць вельмі шмат спосабаў, есть вельмі шмат варыянтаў, як вось гэты ўнутраны супраціў, гэту ўнутраную беларускую партызанку рабіць нават ва ўмовах горада. Іншая справа, да, што гэта патрабуе пэўнай мужнасці і пэўнай загартаванасці, бо гэта як з дыетамі, да? Мала рашучасці, трэба яшчэ і імпэт гэтым кіравацца. Ну так, вот, але я думаю, што ў Беларусі гэта ёсць. Падполе існуе ў Беларусі, гэта дакладна. Вось, проста за мяжы яго не заўсёды бачна, але думаю, што наш народ так, не здаўся. Яшчэ пытанне Йошуа Харвей. Спадар Павел, пасля візіту Святланы Ціханаўскай было заяўлена пра паляпшэнне становішча беларусаў ва ўкраіне. Якія канкрэтныя дасягненні офіса дазваляюць рабіць такую заяву? Ці можаце адказаць на гэтае пытанне? Мы разумеем, што в Украіне сітуацыя даволі няпростая. Яна складвалася не адзін год. І складвалася яна такім чынам, што для украінскай дзяржавы доўгі час пытанне Беларусі не было прыярытэтным. Ну просто таму, што хапала сваіх вайсковых клопатаў. Да таго ж працавала пэўны час тактыка не канфліктаваць з рэжымам Лукашэнкі, каб не павялічваць эскалацыю. Цяпер, пасля таго, як ситуация стала паляпшацца, а визит Светланы Ціханаўскай — это просто наглядный прыклад гэтага паляпшэння стасункаў. Да? І натуральна, што пэўныя крокі па паляпшэнню яны ўжо пачаліся. Пачалі вырашацца тыя пытанні, якія мёртвым грузам віселі просто месяцамі. Прычым вырашацца не на кропкавым узроўні. Заўсёды можна было кропкава вырашыць нейкія сітуацыі. Яны пачынаюць вырашацца сістэмна. І праблемы легалізацыі, і праблемы, звязаныя з тым жа, дарэчы, статусам беларускай мовы ў краіне. Гэтыя рэчы, яны зараз пайшлі ўжо ў працоўныя групы, якія пачынаюць гэтым займацца на сістэмнай аснове. І вынікі мы, конечно, не пабачым проста заўтра, але яны ўжо ідуць. Яны такая падводная хваля. Я спадзяюся, што вельмі хутка стасункі паміж нашымі народамі все ж таки значна палепшацца і магчымасцяў для беларусаў, падтрымкі беларусаў в Украіне стане больш. І украінцы гэта разумеюць, яны разумеюць, што беларускі народ, в адрозненне ад рэжыму Лукашенка, гэта іх натуральныя саюзнікі. Яны разумеюць, што мы можам ім таксама шмат што даць, а не толькі браць і патрабаваць. І вось гэта важны зрух, які адбыўся. Тое, што нас пачынаюць успрымаць все ж таки як рэгіянальных партнёраў. І вось гэтая, я думаю, асноўная пакуль заслуга. Вырашэнне ўжо канкрэтных пытанняў, яно будзе неўзабаве. Дзякую вялікі. Апошняе пытанне у нас літаральна 2 хвіліны. Філосаф Бенедикт Андерсон назваў нацыю уяўленай супольнасцю. Што сёння яшчэ дазваляе беларусам адчуваць сябе гэтай супольнасцю, калі яны раскіданыя па розных краінах і жывуць у зусім розных інфармацыйных рэаліях? Дзякуй за філасафічнае пытанне. Натуральна, канцэпцыя Андерсона яна не адзіная, магчымая, датычна нацый. Але нават калі ўзяць аргументы гэтага мысляра і сказаць, што нацыяй мы з'яўляемся толькі да тых часоў, пакуль уяўляем сабе нацыі, да? Калі пагаджаемся з тым, што такая нацыя існуе, у яе ёсць свая адметнасць і культура, я думаю, для беларусаў гэта таксама можа быць добрым рэцэптам. Пакуль мы сапраўды шануем сваё беларускае, пакуль мы верым у тое, што у нас ёсць свая унікальная гісторыя, свая унікальная адметная культура, якая з'яўляецца еўрапейскай старадаўняй культурай, якой мы можам ганарыцца, што мы вось той дыяментик, каменьчык у карунках сусвета, без якога будзе сусвет бяднейшы. Усё гэта дазволіць нам быць беларусамі і ганарыцца сваёй прыналежнасцю да беларускай нацыі.
і тады вось гэты рэцэпт Андерсена будзе цалкам добра працаваць нават для беларусаў, раскіданых па свеце. Дзякую вам вялікі. Я нагадаю, што сёння ў нас у эфіры быў філосаф. О Боже! Павел Баркоўскі. А пры мікрафоне працавала Марыся Вайтовіч. Слухайце нас далей, глядзіце нашыя стрымы, заставайцеся на Еўрарадыё. Дзякуй. Дзякуй вам.